Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. Гэта ўжо 35-й выпуск, і я хачу вельмі падзякаваць усім, хто мяне слухае, і калі вам не складана, то дзе-небудзь у каментарыях у праграме, у якой вы слухаеце падкаст, раскажыце, як вы ўвогуле пра яго даведаліся, ці вам знаёмыя падказалі, ці, можа, вы мой тэлеграм даўно чытаеце і даведаліся адтуль. Карацей, напішыце, як гэта адбылося, мне будзе вельмі цікава пачытаць. А сёння я адыходжу ад сваіх традыцый і ў першую чаргу раскажу пра кнігу, якая мяне расчаравала. І ўвогуле я зірнула на свой спіс кніг і зразумела, што усе яны, кнігі, пра якія я буду расказваць сёння, усе аб'яднаныя тэмай сяброўства. Напрыклад, вось першая кніга, не самая лепшая, пра якую я буду расказваць, гэта дзіцячая кніга пра тое, як сяброўства дапамагае пераадольваць цяжкасці. Ну а потым ужо будуць добрыя кнігі, напрыклад, нон-фікшн пра орган, з якім лепш сябраваць, і таксама раман пра тое, што з фанатамі таксама лепш сябраваць, калі ты нейкая знакамітасць. Неаднаразова я ў кнігарнях сустракала кнігі такога пісьменніка, як Геннадзя Уласенка, і заўсёды, калі я бачыла вокладкі ягоных кніг, яны неяк адштурхоўвалі мяне трошкі ад чытання. Вы можаце пагугліць, напрыклад, яго рускамоўныя кнігі, па-руску пішацца прозвішча Власенка, і гугліце такія кніжкі, як «Уродка» і «Разрешите стаць вашым слугой». Тут і назвы, дарэчы, даволі цікавая, і відавочна, што вокладкі рабіў чалавек проста сляпы, ці чалавек з поўнай адсутнасцю ўяўленняў пра прыгожае, пра нейкую эстэтыку, інакш я не магу патлумачыць, чаму яны выглядаюць менавіта так. Але ж летась яго дзіцячая кніга «Як зубраня наведала» з ілюстрацыямі Веранікі Шпак атрымала прэмію «Цёткі», тут увага, за найлепшае афармленне кнігі для дзяцей і падлетку. І гэта кніга сапраўды з неверагодна класнымі дзіцячымі ілюстрацыямі. Кнігу проста прыемна трымаць у руках, яна такая даволі вялікая, ў цвёрдай вокладцы. Гэта сапраўды прыгожае выданне. Таму я падумала, што, магчыма, калі такія класныя ілюстрацыі, можа, там і кніжка клёвая, адкуль я ведаю, я ж не чытала нічога ў Уласенкі. І ўсё ж, да тэкста ў мяне ўзніклі пэўныя пытанні, якія я сёння вам агучу, і гэтая кніжка выйшла ў 2019 годзе ў выдавецтве «Мастацкая літаратура». І спачатку колькі слоў пра сюжэт, бо яго можна апісаць даволі проста, карыстаючыся сучаснай тэрміналогіяй. Гэта проста натыўная рэклама або рэкламная інтэграцыя на 133 старонкі. Бо расказваецца ў гэтай кнізе пра Белавецкую пушчу, дзе жыве зубраня Бантик. Ён сябруе з зайчаняткам вушасцікам, і выпадкова ад наведвальнікаў пушчы ён даведваецца, што існуе такое цудоўнае загадкавае месца, пра якое ўсе з такім захапленнем гавораць, і гэтае месца называецца так жа, як і ён. Называецца Зубраня, гэта вядомы беларускі летнік. І з таго часу у Бантіка, вядома ж, з'яўляецца мара туды патрапіць, бо ён у сваёй пушчы нічога не бачыць, і ў яго гэта атрымліваецца туды трапіць з дапамогай лясной феі. Яна ператварае вось гэтага Бантіка з ягоным сябрам зайчаняткам вушасцікам у звычайных хлопчыкаў. І здавалася б, што для дзіцячай кнігі класная завязка, цікавы такі сюжэт захапляльны, магія, там неверагодныя ператварэнні, гэта ўсё, але, на жаль, сам тэкст аповесці, ён пахне проста страшным жудасным канцелярытам і саветчынай. Вось, напрыклад, паслухайце наступны сказ з гэтай кнігі. Але менавіта гэтыя абставіны і дапамаглі зубраняці атрымаць рашучую перамогу, бо воўк, цалкам заняты нядобрай сваёй справай, не адразу заўважыў небяспеку. І чалавек на поўным сур'ёзе ў 2019 годзе выдае вось такую кнігу для дзяцей. Я думаю, што такі сказ ён класна глядзеўся ў творах кшталту запіскі Самсона Самасуя. Там гэта было б абумоўлена аўтарскай задумай, неяк там канцелярыт выкарыстоўваецца ў якасці мастацкага прыёму. А тут аўтар проста так піша, і ён, відаць, інакш не ўмее для дзяцей пісаць. Але мне здаецца, што такі сказ ён абсалютна ў дзіцячую літаратуру не ўпісваецца. І ў гэтай кнізе, як я ўжо казала, сапраўды прыгожыя ілюстрацыі, што даволі рэдка я сустракаю ў кнігах, якія выдаюцца ў дзяржаўных выдавецтвах, але я ўсё ж такі нават да ілюстрацыі магу прыдрацца, дакладней не да мастачкі. Мастачка цудоўная, ніякіх прэтэнзій да Веранікі Шпак няма. Ёсць прэтэнзіі да чалавека, які гэтую кнігу вярстаў. Я так і не здолела зразумець, у чым заключалася яго грандыёзная задума, бо логіка размяшчэння большасці гэтых малюнкаў, яна даволі цьмяная. Там парушаная паслядоўнасць тэксту і ілюстрацыі да гэтага тэксту. Напрыклад, паводле сюжэту, нейкая там падзея, я не буду расказваць, якая падзея, каб не спойлерыць, бо раптам вы захочаце прачытаць гэтую кнігу, але вярстальшчыку кнігі на вас, чытачоў, пляваць, бо ён спойлерыць акурат. Дык вось, паводле сюжэту, нейкая падзея, яна яшчэ не адбылася па тэксце. Але
раптам з'яўляюцца ўжо цэлы разварот, 2 старонкі з ілюстрацыяй да гэтай падзеі, і там гэты сюжэтны паварот раскрываецца. І атрымліваецца, што пра нейкую пэўную там падзею мы даведваемся спачатку з малюнка, а толькі потым ужо ў далейшым тэксце гэтая падзея нам сустракаецца. І так амаль з кожнай вялікай ілюстрацыі ў гэтай кнізе. І мне вельмі шкада, што кніга з такім класным цудоўным афармленнем, з такімі ілюстрацыямі, яна аказалася менш цудоўна і зместава, стылістычна, ці як бы напісаў гэта аўтар, ягонымі словамі гэта магло б гучаць так. Менавіта гэтыя абставіны перашкодзілі кнізе атрымаць рашучую перамогу ва ўпартай барацьбе за дзіцячую увагу. Наступная кніга, як я і абяцала, яна пра важны орган, з якім нам усім лепш сябраваць. Кніга называецца «Мой лучший друг желудок. Еда для умных людзей». І яе напісала Алена Мотава, расійскі ўрач-дыетолог і навуковы журналіст. І першая і самая важная рэч, якую варта ўсведамляць, калі вы пачынаеце чытаць падобныя кнігі пра ваше здароўе, пра нейкі здаровы лад жыцця, трэба думаць, што ніякі кавалачак паперкі, нават калі ён будзе проста неверагодна прыгожым, суперская вокладка, ён все роўна не здольны змяніць чалавека, калі сам чалавек гэтага не захоча. Бо калі ты цюлень, які ляжыць на канапе, то нават калі ты прачытаеш усе кнігі пра здаровы лад жыцця, ты ўсё роўна застанешся бязвольным цюленем, бо вось такі ты не хочаш змяняцца. І наступныя мае словы, яны могуць выглядаць, нібыта гэта такая, ведаеце, цытатка з пабліка ВКонтакте банальнага, але я ўсё роўна скажу гэта, бо гэта вельмі важна, што перамены пачынаюцца ў вас у галаве. Бо няма ніякай, на жаль, няма ніякай чароўнай таблеткі ад усіх праблемаў, хваробаў, і няма нейкай чароўнай кнігі. Калі вы яе прачытаеце, вы схуднееце на 30 кілаграм, станеце здаровым, спартовым, бо здароўе – гэта не нейкая кніжка, гэта крапатлівая праца і даволі доўгі шлях. І гэта вось усё, я вас да чаго падводжу, гэта такі мой своеасаблівы дысклеймер да выдатнай кнігі Алены Мотавай і ўвогуле да любой кнігі на такую тэму. Вось, напрыклад, вы, слухачы майго падкаста, вось самі сабе шчыра адказваеце на пытанні далей, якія буду задаваць. Вось ці можаце вы сказаць, што страўнік ён ваш лепшы сябар? І ці заўсёды вы неяк правільна інтэрпрэтуеце яго сігналы, ці радуеце вы яго карысным палівам, а не нейкім фастфудам? І калі вось на ўсе гэтыя пытанні вы адказалі не, і пры гэтым вы сябе не вельмі добра адчуваеце фізічна, адчуваеце, што нешта не так з вашым здароўем, ці, напрыклад, калі вы у люстэрка паглядзелі раніцай, вас не задаволіла тое, што вы там убачылі, то вам абавязкова трэба ў гэтую кніжку. І гэта не нейкі там сумны падручнік пра будову стрававальнай сістэмы, гэта сапраўды неверагодна дасціпная, лёгкая і вельмі карысная кніга пра тое, як пасябраваць з сабой не толькі фізічна, але, што самае галоўнае, духоўна. Але яшчэ раз паўтаруся, гэта не панацэя. Толькі калі вы маеце жаданне нешта даведвацца новае пра свой арганізм, нешта змяняць са сваім здароўем, то толькі тады гэта ўсё спрацуе. Інакш гэта бессэнсоўна, вы проста патраціце час, прачытаючы кніжку, якая вам ніяк не дапаможа. І яшчэ раз паўтару, што перамены пачынаюцца ў галаве, бо можна быць бясконца здаровым, але пры гэтым глыбока няшчасным чалавекам, няшчасным ад свайго ладу жыцця, бо можа вам хочацца на абед торт есці, але вы вымушаны вараную курачку есці без солі, але затое вы здаровы чалавек. І тут вельмі важна, каб нейкая так у некую гармонію прыйшлі вашыя думкі з тым, што вы робіце з вашым здаровым ладам жыцця. Таму аўтарка гэтай кнігі не раз ёй падкрэсліць, што здароўе гэта не пра забароны, гэта пра разумнае спажыванне. І мы ўсё яшчэ, на жаль, жывём у свеце з савецкай траўмай. У нас насамрэч даволі шмат савецкіх траўмаў, і вось адна з іх гэта тое, што хлеб усяму галава, нельга выкідваць ежу, а салодкае абавязкова павінна быць узнагародай. І думаю, што кожны з вас сутыкаўся з такой сітуацыяй, калі спачатку боршч, а толькі потым ты можаш атрымаць цукерку. І для многіх, на жаль, гэтая сітуацыя з дзяцінства перарасла ў псіхалагічнае заяданне праблемаў, калі здаецца, што ўсё наладзіцца, калі ўнутры цябе апынецца гэты суперапетытны кавалачак торціка. І чаму я маю смеласць зараз так упэўнена на гэтую тэму разважаць, бо я добра ведаю, што такое расстройства харчовых паводзін, і ведаю гэта з уласнага вопыту. Што пазбавіцца ад яго гэта вельмі доўгі і няпросты шлях, і вельмі спадзяюся, што гэтая кніга можа дапамагчы людзям з падобнымі праблемамі. Але самае важнае, што кніжкі кніжкамі, але калі вы ведаеце, што ў вас ёсць пэўная праблема, ніколі не бойцеся звяртацца да спецыялістаў. Я ўжо не раз гэта казала, я казала гэта яшчэ ў самым першым выпуску нашага падкаста, калі я расказвала пра псіхічныя расстройствы,
І многія людзі баяцца звяртацца да спецыялістаў, яны баяцца нават расказваць сваім блізкім пра тое, што маюць пэўныя праблемы, бо ёсць пэўны страх таго, што да цябе стануць ставіцца па-іншаму, што неяк па-іншаму будуць цябе ўспрымаць. І зразумела, нікому гэтага не хочацца, таму да спецыялістаў звяртаюцца людзі не вельмі ахвотна. Але я вельмі вам раю рабіць гэта, бо ў наш час гэта ўжо даволі звыклая рэч. І наадварот, горш, калі ты не сочыш за сваім ментальным здароўем, і ад гэтага горш не толькі табе, але і тваім блізкім таксама. Але і кніжкі чытаць таксама класна, бо яны могуць падштурхнуць вас на многія перамены, калі у вас ёсць жаданне да гэтага. І ў гэтай кнізе вы знойдзеце мноства карыснай інфармацыі, напрыклад, там выкрыццё розных дыет, разнастайных дэтокс-праграм, што гэта ўсё глупства. Няма ў нашым арганізме ніякіх таксінаў і шлакаў, ад якіх вось розныя гэтыя інтэрнэт-дыетолагі так упарта хочуць нас пазбавіць. Няма гэтай штукі. У нас арганізм гэта сістэма, якая сама сябе рэгулюе. Яму не патрэбныя нейкія дадатковыя штукі, калі у вас, сапраўды, калі у вас нейкі сур'ёзны разлад у арганізме, так, тады гэта патрэбна. Але таксіны і шлахі, гэта ўсё поўная ерась. Мне кожны раз смешна, калі я чытаю ў інтэрнэце пра дэтокс-праграму і вывад таксінаў з арганізма. Боже мой. І вось гэтая кніга акурат выдатна падыходзіць для людзей, якія толькі пачынаюць свой шлях уводзены ў свет здароўя, у свет знаёмства са сваім арганізмам. І калі вы не ведаеце, з чаго пачаць на шляху да здаровага жыцця, то прачытайце гэтую кнігу. Гэта будзе сапраўды вельмі корыстно. Мы живем в эпоху пищевого изобилия. Впервые в истории человечества еда столь разнообразна и столь доступна. Нет и никогда не было такого общества, которое поощряло бы обжорство. Достаточно еды в недалеком прошлом могли позволить себе только богатые люди, но их аппетиты сдерживались религией и традициями. Сейчас общество отчаянно нуждается в том, чтобы ему запретили есть, а поэтому массово выдумывает себе мифы и страшилки про еду. І яшчэ адна кніга пра сяброўства, толькі пра вельмі спецыфічнае сяброўства, і напісаў яе Стывен Кінг. І нарэшце ў маім спісе любімых кніг Стывена Кінга папаўнення я прачытала адну з яго самых вядомых кніг, якую моцна полюбіла, і гэта +1 пункт у спісе маіх любімых кніг пра людзей з псіхічнымі расстройствамі. І гэтая кніга называецца «Мізері». Ідэя гэтага рамана да Кінга прыйшла ў сне, бо пісьменнікам таксама сніцца розная дзіч, як мне, толькі яны з гэтага ўмеюць рабіць грошы. Я пакуль што, на жаль, не ведаю, як мае дзікія сны манетызаваць, трэба ўзяць гэта на ўзбраенне. І пасля таго, як гэты сон прысніўся Кінгу, ён з жонкай паляцеў у Лондан. І там ён засяліўся ў гатэль і зразумеў, што вось гэтая гісторыя, якая прыснілася, яна яго не адпускае, і таму пісьменнік папрасіў кансьержа знайсці яму якое-небудзь спакойнае месца, дзе можна было б папрацаваць над тэкстам, трошкі папісаць. І кансьерж прапанаваў Кінгу утульны куточак са сталом іншага вядомага пісьменніка Радзіярда Кіплінга. Кінгу там працавалася даволі класна, ён напісаў кучу старонак і падышоў да кансьержа, каб падзякаваць яму за такое ўдалае месца, і кансьерж на гэта нечакана сказаў, што Кіплінг нават памёр за гэтым сталом ад удару, калі працаваў. Я думаю, што Кінгу было б добра і без гэтага факта, але вось такі цікавы факт, як пісьменнікі паміраюць за працай. І раман «Мізері» можна назваць герметычным, таму што герой там амаль увесь час знаходзіцца ў замкнёнай прасторы і звонку амаль нічога не адбываецца. І тут мы можам такія кніжкі ў Кінга ўспомніць, як «Ігра Джералда» ці «Девочка, которая любила Тома Гордона». І вельмі часта я чую ад людзей такія скаргі, што Кінг вельмі шматслоўны, што ён піша гэтыя велізарныя раманы, якія можна было б там скараціць да 300 старонак. Але пры гэтым у Кінга сапраўды даволі шмат вельмі класных кніг, дзе персанажаў мінімум, увогуле можа быць адзін персанаж, як вот «Девочка, которая любила Тома Гордона», мінімум нейкіх лакацый, гэта такія даволі герметычныя творы, але тым не менш ты чытаеш у неверагодным напружанні і не можаш ад кнігі адарвацца. У гэтым рамане галоўных герояў усяго 2. Гэта пісьменнік, які трапіў у аварыю, і яго ненармальная вар'ятка-фанатка, якая выпадкова апынулася на месцы аварыі і забрала скалечанага аўтара дадому. Яна яго замкнула ў падвале і прымушае пісаць. Я думаю, што многія з вас, я дакладна, хацелі б узяць Стывена Кінга ці якога-небудзь іншага пісьменніка ў закладнікі, ў палон, каб ён пісаў толькі для вас. І мне здаецца, што першыя ў чарзе тут фанаты Джорджа Мартина, бо можа хоць так ён дапісаў бы гэты чортаў цыкл. Я, дарэчы, чытала класную біяграфію Кінга «Сердце, в котором живет страх». Калі вы хочаце даведацца больш пра гэтага пісьменніка, гэта супер кніга проста. Яе аўтар Лайза Роўхік, яна падкрэслівала, што многія кнігі Кінг пісаў на аснове акурат сваіх страхаў. Я думаю, што гэтая кніга таксама не выключэнне. Гэта ў першую чаргу страх алкаголю і наркотыкаў, якія цябе ў закладніках трымаюць, як вось гэта неадэкватная фанатка, пра гэта сам Кінг кажа. І ён прайшоў праз гэта, праз алкагольную наркатычную залежнасць, і многія свае творы ён акурат пісаў пад уздзеяннем забароненых і не вельмі рэчываў.
Але таксама мне, калі я чытала гэтую кнігу, падумалася пра іншы страх, бо вы можете вось у сабе ўявіць, колькі ў такога папулярнага аўтара неадэкватных фанатаў. Ён сам расказваў нейкія дзікія гісторыі, напрыклад, 20 красавіка 1991 года у дом сям'і пісьменніка о 6 раніцы, разбіўшы акно, прабраўся нейкі хлопец, якога звалі Эрык Кін. Жонка пісьменніка Табіта Кінг пачула шум, яна прыйшла на кухню і убачыла там Кіна, які махаў скрынкай і крычаў, што ў гэтай скрынцы бомба. Ён пагражаў, што падарве дом, бо Кінг нібыта скраў сюжэт гэтага рамана Мізері у ягонай цёткі, звольненай медсястры. І жонка Кінга здолела выбегчы на вуліцу, яна дабралася да суседзяў, выклікала паліцыю, яны, калі прыехалі, то абшукалі дом, знайшлі Кіна на гарышчы дома і там жа яго і затрымалі. І ў ягонай скрынцы ляжала некалькі дзясяткаў алоўкаў і папяровых сашчэпак. І мужчыну арыштавалі і пасадзілі, але ўсяго на 1,5 года. І зразумела, што пасля гэтага здарэння Стывен Кінг стаў больш сур'ёзна ставіцца да аховы свайго дома, і да канца года яны з сям'ёй перасталі наведваць нейкія масавыя мерапрыемствы. Таму такі страх адназначна ў ягонай галаве ёсць, я думаю, ён яго там трымаў, калі пісаў гэты раман. І, дарэчы, тэму такіх вось апантаных прыхільнікаў Кінг яшчэ ўздымае ў рамане «Хто нашол берёт себе» з цыклу пра містера Мерседеса. Я думаю, што Кінг проста спрабуе неяк гэты страх прапрацаваць у сваёй творчасці. Дарэчы, у рамане Мізері шмат цікавых думак пра пісьменніцтва, і калі вы ўвогуле хочаце пачытаць разважанні Кінга на гэтую тэму, то я вельмі вам раю ягоную кнігу «Как пісаць кнігі. Мемуары о ремесле». Гэта сапраўды цудоўны твор для тых, хто марыць стаць пісьменнікам, хто спрабуе робіць нейкі там першыя спробы ў гэтым кірунку. У гэтай кнізе таксама можна пачытаць пра тое, што, напрыклад, асноўнай масе чытачоў увогуле пляваць, як аўтар працаваў над кнігай, якая ў гэтай кнігі літаратурная каштоўнасць, у чым яе мастацкія асаблівасці заключаюцца, бо ім патрэбная цікавая гісторыя, таму што ў астатнім яны сапраўды проста не разбіраюцца. Кніга іх або чапляе, або не чапляе. И вот как классно Кинг это описывает. Он видел, что она почти не слушает. Уже во 2-й раз она не проявила никакого интереса к технологии литературного труда, к теме, которая заставила бы затаить дыхание целую аудиторию людей, желающих стать писателями. Причина, полагал он, заключалась в ее предельной непосредственности. Энни – идеальный читатель. Она любит читать, и ей глубоко безразлично, как создается книга. Она – воплощение постоянного читателя, условной фигуры в беллетристике викторианской эпохи. Она не желает слушать об отсылках к эпизодам и временных линиях, потому что в ее представлении Мизери и все, кто ее окружает, совершенно реальны. Таму, калі вы любіце кнігі пра пісьменнікаў, пра пісьменніцтва, то вельмі раю вам гэты раман. Сапраўды ў ім хапае глыбокіх думак, хаця на першы погляд гэта такі, здаецца, проста трылер, у якім вар'ятка трымае ў закладніках чалавека, але там, ёсць даволі глыбокія рэчы. І гэта сур'ёзны псіхалагічны раман, і недарэмна ён з'яўляецца адным з найлепшых у творчасці Стывена Кінга. І ў канцы сённяшняга выпуска я раскажу вам гісторыю пра Гарры Поттера. Я думаю, што для вас не сакрэт, што кнігі пра хлопчыка, які выжыў, перакладзеныя не менш чым на 70 моваў, у тым ліку і на беларускую мову, і да таго ж існуе і процьма яшчэ аматарскіх перакладаў, і зноў жа дадам, у тым ліку на беларускую мову ёсць аматарскія пераклады. І ў гэтай кнізе сапраўды ёсць шмат нейкіх цяжкіх перакладчыцкіх задач. Напрыклад, адна з найважнейшых – гэта лакалізацыя імёнаў, розных тапонімаў, нейкіх іншых назваў. І сёння мы пагаворым пра імя Том Марвала Рідл. У рускім перакладзе выдавецтва «Расмен» гэта Том Марвала Рэдл. І гэта вельмі цікавая задача для спецыялістаў, паколькі гэта анаграма, бо з літар гэтага імені павінна скласціся фраза «I'm Lord Voldemort». І зноў жа ў рускім перакладзе гэта «Я Лорд Валан-де-Морт». Па-беларуску імя гэтага персанажа гучыць як Том Морвалд Рідл, і з яго складваецца выраз «Мы Лорд Волдеморт». Перакладчыца Гарры Поттера на беларускую мову Алена Петрович пакінула імя персанажа нязменным, бо яно будзе часта сустракацца ў кнізе, ён застаўся Волдемортам, і трошкі вось яна перарабіла арыгінал імені, якое дадзена было яму пры нараджэнні, гэта Том Морвалд Рідл. Больш складаная задача ў азіяцкіх перакладчыкаў, бо ў іх неалфавітных мовах нічога не зробіш, з іерогліфамі так пагуляцца нельга, таму ім давялося выкарыстоўваць каментарыі, яны не перакладалі імёны так. У іншых мовах, як і ў беларускай, каб атрымалася фраза анаграма, часцей мадыфікавалі менавіта першае імя, таму што яно сустракаецца не так часта, як слова Волдеморт, таму лепш слова Волдеморт пакінуць такім, як яно ёсць, акрамя вось расійскіх перакладаў. Напрыклад, у балгарскім перакладзе імя Том Мерсволука Рідл ператвараецца ў фразу «Тук сам і лорд Волдемор».
Не ведаю, ці правільна я чытаю па-балгарску, гэта перакладаецца як «Вось я, лорд Волдеморт». І тут, здаецца, ўсё даволі блізка да арыгіналу. Але ў некаторых мовах адбыліся больш складаныя трансфармацыі, напрыклад, у французскай мовай. Там героя назвалі, зараз я вам уключу агучку Google Translate, як гэта гучыць па-французску, вось такое імя героя. Том Эльвис же du sort. Том Эльвис же du sort. Неяк так. І фраза, якая з гэтага імені атрымліваецца, гэта амаль як у арыгінале «Je suis Voldemort». Я лорд Волдеморт. Але ў іх атрымалася яшчэ і дадатковая гульня слоў, бо вось гэтае слово, якое сустракаецца ў імені, Je du sort. яно перакладаецца як загадка. І на сёння гэта ўсё, што мне хацелася вам расказаць. Я спадзяюся, што такіх вялікіх перапынкаў амаль паўмесяцы ў нас больш не будзе. І спасылкі на ўсе кнігі будуць у апісанні да выпуску. І таксама не забывайце ставіць падкаст у адзнакі, калі вы слухаеце, напрыклад, у Apple падкастах, і пісаць каменты, бо гэта вельмі важна. Я люблю зваротную сувязь, асабліва калі яна канструктыўная. Я заўжды прыслухоўваюся да нейкіх вашых заўваг, да добрых слоў. І калі вы маеце жаданне неяк падтрымаць гэты падкаст, таксама падтрымаць іншыя віды маёй дзейнасці, напрыклад, тэлеграм-канал, то ў апісанні таксама вы знойдзеце ўсю інфармацыю пра то, як гэта можна зрабіць. А на гэтым я развітваюся. З вами была Наста і падкаст Пілаліт. Да сустрэчы!